найгорш пры гэтым вось вне пабліка, ну гэта неверагодна адкрыты чалавек. Мне потом пасля таго, як выйшаў мой відос, адзін хлопец піша, што класная гісторыя, і ён распавёў, што у яго ў адзін дзень з каржом радзілася дачка, і яны ў адзін дзень прыехалі яе забіраць. І ён такі падходзіць там да яго, там Макс, туды-сюды, і корж там, ну, просто на простым кажа: класна нас дзень сёння, да? І просто такія сядзяць, там паляць цыгарэты, а нават маці, нават цёжа гэтага хлопца падышла, таксама там павіталася і гэтак далей. Ну і просто вот кажуць, мы сядзім на бардзюре, палім цыгарэты, размаўляем, ён такой кажа, типа, можа, все ж таки я ведаю, не фоткаешься, можа сфоткаемся. Не, все тут. Пацанская гэта гісторыя, все тут твой найлепшы фотик.